Усім здоров! Мы віншуем вас з Новым годом и колядами. И выпускаем видео абсолютно с ими не связанные. Сегодня мы поразмаўляем про альтернативную музыку. Что это такое? Ніхто не ведае дакладна. Насамрэч, сапраўды, жанр вельмі шырокі. Звычайна альтэрнатывай лічаць музыку, якая ўпершыню з'явілася ў пачатку 80-х у андэграўндзе, як альтэрнатыва мейнстрымавай музыцы. Ну і ўсё, што потым паходзіла з гэтай музыкі, таксама называлі альтэрнатывай, нягледзячы на тое, што шматлікія з гуртоў былі вельмі мейнстрымавымі. Адразу кажу, што я не браў сюды гурты панка і эксперыментальнага року, таму што гэта ўсё ж крыху іншая тэма. Ладно, калі у вас будуць яшчэ пытанні пра ўсе гэтыя паджанры, то можете запытаць у каментах ці пачытаць на Вікіпедыі. Нагадваю відавочна, што гэты топ з'яўляецца маім суб'ектыўным меркаваннем і ўсё такое, і пачынаю. 10-е месца. Pearl Jam. Пачынаем наше падарожжа па альтэрнатыве, магчыма, з самага важнага горада для жанра – Сіэтла. Менавіта тут у канцы 80-х, пачатку 90-х утварылася так званая гранж-сцэна. Pearl Jam адрозніваліся ад іншых гуртоў сцэны, пра якіх мы яшчэ паразмаўляем сёння, больш мяккім гучаннем. У іх чуваць не так шмат уплыву панка і метала, як хард-рока ці часам нават блюза. Паслухайце хаця бы пічнае соло ад Майка Маккрыді. Гэта як быццам кавалак 70-х у 90-х. Першы альбом Ten выйшаў у іх у 91 годзе. Ён паціху набраў папулярнасць, а зараз лічыцца адным з лепшых гранж-альбомаў усіх часоў. Часткова гэта з-за класных соло Маккрыді, а часткова з-за вельмі пазнавальнага вакала Эдді Ведера, які потым спрабавалі паўтарыць некаторыя пазнейшыя альтэрнатыўшчыкі. Гурт працягвае сваю дзейнасць і сёння, эксперыментуючы і развіваючыся, і застаецца даволі папулярным. 9-е месца. The Stone Roses. Што ж, у нашых краях гэты гурт, на жаль, не вельмі вядомы. Але ў свой час яны аказалі вялікі ўплыў на інды-сцэну. Яны ўтварыліся ў пачатку 80-х у Манчэсцеры, але свой першы альбом запісалі толькі ў 89-м. Аднайменны альбом быў выпушчаны на невялікім лейбле і не атрымаў вялікага камерцыйнага поспеху. Але музычныя крытыкі таго часу адзначылі альбом за цікавае спалучэнне рока з абсалютна рознымі стылямі, ад электроннага хауса да фанка і рэгі. І ўсё гэта з вельмі меладычнымі і цікавымі гітарнымі партыямі Крыса Сквайра. Гурт, на жаль, праіснаваў не вельмі доўга і пасля гэтага выпусціў толькі яшчэ адзін альбом, значна менш папулярны. Але яны аказалі вялікі ўплыў на брытанскую музыку 90-х і на інді-рок у цэлым і заслугоўваюць 9-е месца ў топе. 8-е месца. Soundgarden. Назад у Сіэтл. Soundgarden таксама былі часткай гранж-сцэны Сіэтла. Яны запісалі першы альбомы ў канцы 80-х, пачатку 90-х, і ў адрозненне ад Pearl Jam Soundgarden гралі даволі цяжкую, амаль што металічную музыку. Цяжкія рыфы і моцная энергетыка гурта адразу дапамаглі яму набраць вялікую папулярнасць сярод моладзі таго часу. Канечне, самым вядомым удзельнікам гурта быў яго франтмен і аўтар значнай часткі песень Крыс Карнел. Безумоўна, адзін з лепшых вакалістаў у гісторыі рока, напэўна, лепшы ў гэтым топе. Але, вядома, астатнія ўдзельнікі гурта таксама былі крутымі, як майстар рыфаў Кім Таіл. І я ставлю ім вялікі прагрэсіўны лайк за ўсе гэтыя незвычайныя памеры ў песнях.
Гурт распаўся ў канцы 90-х, але потым яны зноў сабраліся і запісалі класны альбом King Animal. Але, на жаль, зараз, пасля смерці Карнела ў мінулым годзе, будучыня гурта пад вялікім пытаннем. 7-е месца. Red Hot Chili Peppers. Цяпер паедзем у спякотную Каліфорнію, бо менавіта ў Лос-Анджелесе ўтварыўся наш наступны гурт. Яго першымі ўдзельнікамі сталі гітарыст Хілл Словак, вакаліст Энтоні Кідзіс і басіст Флі. Сумясціўшы гучанне і энергію хард-рока, аранжыроўкі фанка і рэперскага рэчытатыва, яны стварылі свой вельмі пазнавальны саунд. Новы этап у творчасці гурта пачаўся пасля 88-га, смерці Словака ад перадозу. На яго месца прыйшоў Джон Фрушанта. Ён добра ўліўся ў гучанне гурта і стаў вядомым за свае здольнасці абыгрываць нават вельмі простыя мелодыі, прыгожа і цікава. Пасля яго прыхода Кідзіс паціху пачаў пераходзіць з рэпу на больш традыцыйны вакал, што ў яго таксама вельмі добра атрымалася. Але, вядома, галоўная зорка гурта – гэта басіст Флі. Зараз ужо легендарна з'яўляецца постаць Флі на канцэрце, калі ён бегае па сцэне без кашулі і слэпіць свой бас, як апантаны. Менавіта яго басовыя партыі шмат у чым паўплывалі на фанкавае гучанне перцаў. Гурт працягвае граць і сёння і выпускае добрыя альбомы, на апошні з якіх я нават зрабіў агляд, можете зацэніць. 6-е месца. Rage Against the Machine. У тым жа самым Лос-Анджелесе, але амаль на 10 год пазней, быў заснаваны гурт Rage Against the Machine. Вельмі класна іх ахарактарызаваў адзін з рэдактараў сайта AllMusic, Джейсон Энкені. Коктейль Молотова з панк-рока, хіп-хопа і трэша. Якраз коктейль Молотова тут вельмі ў тэму, бо Rage Against the Machine заўсёды ў сваіх тэкстах выказваліся супраць амерыканскага імперыялізму і капіталізму. Але нават калі вы не згодныя з іх левымі палітычнымі поглядамі, то ў іх музыцы ўсё роўна можа знайсцісь штосьці для вас. Напрыклад, басіст Тім Комерфорд і драмер Брэд Уілкс стваралі выдатную рытм-секцыю з лёгкім прысмакам фанка. Зак де ля Роча зачытваў свой рэп з неверагоднай энергіяй і агрэсіяй, а Том Марэлла граў на гітары як ніхто іншы. Вы толькі паслухайце. І гітарыст, і дыск-жакей. На жаль, зараз гурт распаўся, а яго ўдзельнікі займаюцца рознымі сайт-праектамі і палітычным актывізмам. 5-е месца. Radiohead. Гэты гурт быў створаны школьнымі сябрамі з Оксфордшыра ў канцы 80-х, хаця дзейнасць пачаў толькі ў 90-х. Іх першым хітом стаў сінгл «Creep». Але сапраўдным прарывам сталі для них альбомы другой паловы дзесяцігоддзя «The Bands» і «OK Computer». Тут яны прадэманстравалі тое гучанне, якім потым натхнялася большая частка брытанскіх альтэрнатыўшчыкаў нулявых, усе гэты вашы модныя Coldplay. Песні напоўненыя меланхалічным настроем, але пры гэтым маючы даволі цікавыя кампазіцыі аранжыроўкі, часам нават з выкарыстаннем сімфанічных інструментаў. Вялікай часткай поспеху стаў вакаліст Том Йорк з яго вельмі пазнавальным голасам і сацыяльна-філасофскімі тэкстамі. Гурт потым шмат эксперыментаваў і эксперыментуе па сёння з рознымі жанрамі, асабліва з электроннай музыкай. Але яшчэ больш цікавыя іх хады па распаўсюджванню альбому. Напрыклад, Kid A выйшаў увогуле без сінглаў, а In Rainbows быў выкладзены ў інтэрнэт з магчымасцю купіць яго за абсалютна любую суму, нават на халяву. За ўсё гэта Radiohead лічыцца сапраўднымі багамі сярод хіпстараў, хаця вы не абавязаны быць хіпстарам, каб атрымаць задавальненне ад іх музыкі. 4-е месца. System of a Down. Жанр гэтага гурта вельмі часта вызначаюць як нью-метал, хаця яны моцна адрозніваюцца па гучанні ад астатніх прадстаўнікоў гэтага накірунку.
System of a Down быў утвораны ў канцы 90-х у Каліфорніі музыкамі армянскага паходжання Сержам Танкянам і Даранам Малакянам. І стыль, які яны стварылі, сапраўды быў выбітным для метал-сцэны на мяжы тысячагоддзяў. З аднаго боку былі цяжкія рыфы на паніжаных гітарах, але з іншага вельмі незвычайныя мелодыі, натхнёныя традыцыйнай армянскай музыкай, неверагодная дынаміка тэмпа і настроя песень. На першы погляд, з усяго гэтага нічога паспяховага не выйдзе, але System of a Down чакаў проста велізарны поспех. Яны зараз з'яўляюцца адным з самых папулярных рок-гуртоў планеты. Акрамя ўсяго, што я пералічыў раней, гурт любіць яшчэ і за неверагодны вакальны дуэт Танкяна і Малакяна, а таксама за моцныя палітычныя тэксты. Альбома ў гурта вельмі даўно не было, але зараз яны быццам бы запісваюць нешта новае. Паглядзім, што з гэтага выйдзе. Трэцяе месца – R.E.M. Гэты гурт вельмі важны для альтэрнатыўнай музыкі. R.E.M. пачалі сваю кар'еру ў Джорджыі ў пачатку 80-х, калі ў модзе былі New Wave гурты кшталту Tears for Fears ці Blondie, з ухілам на сінтэзатары і вельмі такім вылізаным гучаннем. Але першыя альбомы гурта вельмі моцна адрозніваліся ад гэтага. Яны былі больш арыентаваныя на мелодыі гітары і баса, а гук з-за невялікага бюджэту гурта быў крыху бруднейшы, але таксама і больш шчырым, трушным, як зараз кажуць. І менавіта таму R.E.M. называюць аднім з заснавальнікаў альтэрнатывы і інді-рока. Яны амаль 10 год заставаліся ў андэграўндзе, але мелі культавы статус сярод амерыканскай моладзі. Іх тады часам яшчэ называлі каледж-рок. Але паступова яны станавіліся ўсё больш вядомымі. Канчатковы поспех прыйшоў да іх у пачатку 90-х, разам з такімі меладычнымі баладамі, як Everybody Hurts і Losing My Religion. Хаця іх гучанне змянялася на працягу дзесяцігоддзяў, але нязменнымі заставаліся элементы фолка ці меладычныя бас-партыі Майка Мілза. Гурт распаўся ў 10-х, але яго ўплыў на музыку працягваецца і зараз. Другое месца – Tool. Tool, як і некаторыя іншыя сённяшнія гурты, паходзяць з Лос-Анджелеса, але яны дакладна не з'яўляюцца часткай ніякай сцэны. Яны стаяць на мяжы альтэрнатывы і прагрэсіва, умела сумяшчаючы гучанне рока 90-х проста неверагоднымі кампазіцыямі і аранжыроўкамі. Я ўзгадваю, што Soundgarden часам ужываюць незвычайныя памеры. Для Tool гэта проста звычайная справа. До адной песні «Схізм» яны змяняюць памер 47 разоў. Пять четвертых, 7 восьмых, 13 восьмых. Паверце, вось і спатрэбілася школьная алгебра. Але нават акрамя гэтых памераў ёсць шмат прычын паслухаць Tool. Усе драмеры проста абавязаны зацаніць Tool, калі вы гэтага яшчэ не зрабілі, бо Дэні Кэры са сваімі неверагоднымі полірытмамі бясспрэчна лічыцца адным з лепшых бубнароў планеты. Басавы гітарны дуэт Джасціна Чэнселара і Адама Джонса таксама варты ўвагі. З усімі гэтымі запамінальнымі рыфамі, якія яны прыдумваюць, прычым нават у самых незвычайных памерах. Ну а голас Мейнарда Кінана вы дакладна ні з кім не пераблытаеце. Ну, можа, толькі з вакалістам Perfect Circle. Так гэта таму, што ён таксама там спявае, вось вам і сюжэтны твіст. А яшчэ нават сваё віно вырабляе. Спявае прагрэсію, робіць віно. Прям такі сапраўдны інтэлектуал. Таксама абавязкова паглядзіце кліпы Tool. Іх здымае Адам Джонс, які прафесійна займаўся анімацыяй і эфектамі і нават удзельнічаў у стварэнні парка юрскага перыяду. А што датычыцца іх новага альбома, што ж, Пенелопа чакала Адысея 20 год. Вось і мы, як сапраўдныя фанаты, таксама будзем чакаць. І спадзявацца. Што ж, перад тым, як я перайду да першага месца, можаце паслухаць яшчэ некалькі вельмі класных гуртоў. Korn. Foo Fighters.
Use. Fear Factory. Slipknot. Слухайте, а мне одному уже надакучила Нірвана. Спадзяюся, што не, хаця гэта і не папулярнае меркаванне. Зразумейце мяне правільна, яны, вядома, былі важнай часткай сіэтальскай сцэны пачатку 90-х. Але зараз іх, ды што там іх, канкрэтна Курта Кабэйна, называюць заснавальнікам гранжа і сапраўдным музычным геніем. Але выбачаюся, гранж ніхто канкрэтна не стварыў. Гэта была цэлая сцэна, некаторыя гурты якой я ў гэтым відэо ўжо згадваў. Яго геніяльнасць у плане музыкі вельмі спрэчнае пытанне. У гэтым топе я вырашыў паставіць на першае месца гурт, які таксама аказаў вельмі вялікі ўплыў на музыку 90-х, але значна радзей, чым Нірвана атрымлівае тое прызнанне, якое заслугоўвае. Першае месца Alice in Chains. Яны таксама былі часткай гранж-сцэны ў Сіэтле. Да гранжу іх залічваюць часцей за ўсё за іх меланхалічны і змрочны настрой песень, але фактычна яны знаходзяцца недзе на мяжы гранжа і метала. Паслухайце гэтыя моцныя рыфы і цяжкі гітарны саунд, і вы зразумееце, аб чым я. Але Alice in Chains маглі граць не толькі цяжкую музыку, і наогул былі даволі разнастайным гуртом. Выдатным прыкладам гэтага з'яўляецца паўакустычны міні-альбом Jar of Flies. Што адразу заўважаеш пры першым праслухоўванні гурта, дык гэта неверагодны голас Лэйна Стэйлі. Да энергічнага драйва ў больш цяжкіх песнях да меладычнага чыстага голаса ён мог гэта ўсё і пры тым у сваёй унікальнай манеры. Але не менш, а можа і больш важным удзельнікам гурта з'яўляецца гітарыст і асноўны кампазітар Джэры Кантрэлл. Адзін з лепшых гітарыстаў усёй альтэрнатыўнай музыкі, аўтар гэтых неверагодна крутых і цяжкіх рыфаў, граў таксама і адпаведна класнае сола да песень, добры ў плане тэхнікі і заўсёды адпаведныя настрою. Таксама ён вельмі часта спяваў вакальныя партыі ў песнях. Іх са Стэйлі дуэт можа без праблем пасуберэнчыць System of a Down. Кантрэлла таксама варта пахваліць за тое, як ён спрабаваў працягваць дзейнасць гурта нават у самыя цяжкія часы. А такія часы былі. Лэйн Стэйлі вельмі моцна падсеў на такія цяжкія наркотыкі, як какаін і гераін. Ён вельмі доўга змагаўся з залежнасцю, і гэта, на жаль, аказала не лепшы ўплыў на яго голас, што мы можам чуць на іх аднайменным альбоме ці на акустычным канцэрце. Урэшце ён памёр ад перадозу ў 2002 годзе. Гурт распаўся, але потым уз'яднаўся з новым вакалістам і працягвае дзейнічаць і зараз. З пераменным поспехам, канешне, але ўсё роўна на высокім узроўні. Вось такі топ у мяне атрымаўся. Я разумею, што маё меркаванне можа і не супадаць, і хутчэй за ўсё не супадзе з вашым. Пішыце, якія гурты вы б дадалі ў гэты топ, ці якія вы б, наадварот, не хацелі ў ім бачыць. Пра Нірвану таксама можаце напісаць, можа нават падыскутуем у каментах, калі ў вас ёсць жаданне. Могу нават асобнае відэа пра Нірвану запіліць, калі хочаце, пра гэта таксама пішыце. Ды ўвогуле пра што заўгодна пішыце, заўсёды прыемна чытаць вашыя каменты. А з вами было Кола Аглядаў, усім пакуль!